Добрый дзень. Сёння 1 лістапада і мы пачынаем агляд найбольш важных навінаў аршаншчыны за тыдзень. У аварыях на тыдні цярпелі дрэвы і людзі. Аршанскія масты могуць адрамантаваць на дзень святога Ніколі. На кнігу па гісторыі футболу ў нашым рэгіёне сабрана грошай нават больш, чым планавалася. Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. Раніцай 28 кастрычніка на вуліцы Возенвлен адбылася незвычайная аварыя. Рэйсавы аўтобус аўтапарку вылецеў з дарогі ў дваравую тэрыторыю, дзе сутыкнуўся з дрэвам. Аварыя адбылася каля 10-й гадзіны. Да і так і не расказала сваю версію прычыны аварыі. У той жа дзень, не нашмат пазней, падобная аварыя адбылася на скрыжаванні вуліц Міру і Астроўскага. Тут аб дрэва затармазіў кран на базе грузавіка МАЗ. Прычына аварыі таксама не пададзеная афіцыйна. Але на гэтым скрыжаванні падобнай аварыі ўжо адбываліся. Здараліся нават выпадкі, што машыны траплялі ў шапік Белсаюздруку. У абедзвюх гэтых аварыях цярпелі толькі дрэвы і машыны, але было на тыдні і трагічнае здарэнне. 28 кастрычніка ў цёмны час дня аварыя адбылася на трасе М8, недалёка ад вёскі Стаўры. Пад кола легкавога аўтамабіля нечакана выскачыў лось. Машына збіла жывёлу і лось усім целам заваліўся на лабавое шкло ды дах аўтамабіля. Такія аварыі, на жаль, часта завяршаюцца трагічна. Цяжкі лось пры нармальнай хуткасці пры такім падзенні часцей за ўсё забівае тых, хто знаходзіцца на пярэднім сядзенні легкавіка. Так адбылося і ў гэтым выпадку. У выніку аварыі загінулі 30гадовы кіроўца і сама жывёла. Гэта не ўсе здарэнні з транспартам у нашым рэгіёне за тыдзень. У вёсцы Сінаўка-2 Сенінскага раёну ў ноч з 25 на 26 кастрычніка згарэў прыватны пагрузчык. Пагрузчык быў старым, 90-го году выпуску, але вагонь ад машыны перакінуўся яшчэ і на павець, якая была побач. Яна таксама згарэла. Прычына пажару — замыканне ў старым пагрузчыку. Яшчэ адзін невялікі пажар адбыўся на тыдні ў Асінторфе Дубровінскага раёну. Пенсіянер раніцай гатаваў ежу на электрычнай плітцы, і падчас гэтага працэсу на ім загарэлася адзенне. Выклікаць ратавальнікаў мужчына не стаў, патушыў невялікі пажар самастойна, аднак да медыкаў звярнуцца давялося. Мужчына атрымаў апёкі сярэдняй ступені цяжкасці і пад вечар усё ж пайшоў у лякарню. На тыдні выканкам адказаў на калектыўны ліст у сувязі з рамонтам пешаходнага моста праз чыгунку, які злучае раёны, лясныя і мясакамбінат. Мост быў пабудаваны яшчэ ў 90-е гады з ініцыятывы легендарнага кіраўніка мясакамбінату Картошкіна і з таго часу не меў нармальнага рамонту. У выніку вясною мінулага году яго стан прызналі перадаварыйным, а 1 верасня 2023 году праход па ім зачынілі. З таго часу людзям, які ў далёкі савецкі час даводзіцца караскацца па стромых схілах чыгуначнага палатна і рызыкаваць жыццём, бо ў гэтым месцы чыгунка ідзе на паварот. Таму нават самы уважлівы чалавек можа не заўважыць набліжэння цягніка. З ліста выканкаму людзі не даведаліся, калі ж распачнецца і тым больш калі скончыцца рамонт гэтага моста. Чыноўнікі напісалі, што першы варыянт праекту рамонту шляхаводу быў згорнуты, і цяпер рысункі патрэбна перарабляць. А каб перарабіць, трэба ўзгадніць праект з управай чыгункі. У выніку справа зацягваецца зноў на нявызначаны час. У народзе пра такое казалі да святога Ніколі. І гэта не адзіная хранічная праблема з аршанскімі мастамі. Немагчыма не ўзгадаць праблему моста паміж Чаромушкамі і Ўсходняй. Гэты мост пад чыгункай даўно празвалі бутэлечнае горлышка, бо пад яго з абодвух бакоў ідзе шмат палосаў аўтамабільнага руху, і пад мастом некалькі палосаў ператвараюцца ў дзве, па адной у кожны з бакоў. Не дзіўна, што на гэтым участку пастаянна здараюцца аварыі, якія прыводзяць да затораў. Праблема яшчэ і ў тым, што мост належыць чыгунцы, але ён ёй праблемаў не стварае, і траціць грошы на яго рэканструкцыю стратнае прадпрыемства не будзе, а горад, нават калі б меў грошы, не мог бы рамантаваць чужы аб'ект. У лістападзе 2021 году праблему моста агучылі перад Лукашэнкам. Той у праблему ўласнасці не паглыбляўся, а толькі загадаў выканкаму вырашыць справы з мастом. Але, як мы ўжо казалі, выканкам не мае паўнамоцтваў рэканструяваць аб'ект, які знаходзіцца на балансе іншага прадпрыемства. У выніку раённыя чыноўнікі прапанавалі вынесці пешаходную зону з-пад моста ў бок, пабудаваць так званую нару, а за кошт гэтага дадаць пад мастом яшчэ адну паласу для транспарту. Такі сумнівны варыянт рашэння праблемы таксама падвіс. Ужо 3-й год праект, які прайшоў нават грамадскае абмеркаванне, не рэалізуецца. І да прыемных навінаў. На гэтым тыдні яны звязаныя са спортам, але не з дасягненнямі нашых атлетаў і камандаў, а з гісторыяй спорту. На тыдні скончылася кампанія папярэдняга заказу і ахвяраванняў на кнігу «На старты ў тэмпе», якая апісвае гісторыю футболу на Аршаншчыне ад 1918 году да сённяшніх часоў. Літаральна за апошняе перад закрыццём збору сотні будучыя чытачы кнігі дабралі каля 500 еўра. Агулам выдавецтва «Скарына» планавала сабраць на друк кнігі 2000 еўра, але цяпер сабрана 2185, болей, чым нават планавалася. Праз некалькі
некалькі тыдняў кніга пойдзе ў друк. Пазней мае прайсці шэраг прэзентацый кнігі ў гарадах, дзе жыве шмат аршанцаў. Адна з прэзентацый пройдзе ў Вільні, да яе арганізатары падрыхтавалі сюрпрыз. Усе, хто набудзе кнігу непасрэдна ў час мерапрыемства, атрымае ў падарунак бутэльку аўтарскага піва. Сачыце за абвесткамі на сайце orša.eu. Там па меры гатоўнасці з'явіцца поўны каляндар прэзентацыяў. Другая прыемная і важная навіна – юбілей. 26 кастрычніка аршанская футбольная каманда «Лакаматыў» адзначыла стагоддзе свайго заснавання. У кнізе, пра якую мы казалі вышэй, ёсць фотаздымак тэлеграмы, якую віцебскія футбалісты накіравалі на імя аршанскай каманды. Чырвоны чыгуначнік імя Вароўскага. Так у 1924 годзе называўся будучы «Лакаматыў». Каманда лічыцца самай старой з існуючых сёння футбольных камандаў нашага гораду і нават адной з найстарэйшых у краіне агулам. Пра гэты юбілей у нас на канале выходзіў адмысловы ролік, які апісвае гісторыю гэтай каманды і яе поспехі. Раім паглядзець пад спасылкай. На гэтым у нас на сёння ўсё. Падабайкі і каментары пад гэтым відэа вітаюцца, калі вы ў бяспецы. Да новых сустрэч!